Паглядзіце на сябе вачамі Бога. Што бачыць Ён у вашым існаванні? Чаго замала ёсць, чаго замнога? Пастаўце да сябе гэта пытанне. Замнога зайздрасці, замнога асуджэння, абману, жаднасці, замнога дрэнных слоў. Хвальба сабою пусціла ў нас карэнне, пануюць злосць, абіда, пустаслоў. Замнога мы сядзім у інтэрнэце, што ўвогул не патрэбна, мы чытаем. А сколькі відэа ад злога ёсць на свеце, і хтосьці гэты бруд пераглядае. Замнога мы лянуемся для працы, абраўшы лепей сядзець у тэлефоне, мы можам апівацца, аб'ядацца, і сувязь з Богам стане па заслоне. Мы многа часу трацім на пустое, у тэлевізары сядзім падчас няўмысна. Жыццё замнога трацім мы на тое, што ўвогул не патрэбна, не карысна. Замала верым, мала Бога праслаўляем, замала дзякуй Богу вымаўляем, замала Біблію, Евангелле чытаем, замала шчасця у жыцці другім жадаем. Вялікі дзякуй, Бог наш літасцівы, тваю апеку адчуваем кожны раз. Магутны, верны, Бог доўгацярплівы, прымі падзяку і паклон ад нас. Дзякуй, Бог наш усемагутны, верны і шматміласцівы, Бог адзіны і паўсюдны, Ты, Айцец, доўгацярплівы. Дзякуй, Бог, табе вялікі, прад табой паклон схіляю, Твой удзел у жыцці шматлікі, Твае цуды ўсё здзіўляюць. Ты адзіны ўсё можаш, Бог стварыцель зямлі і неба. Ты прабач, калі захочаш, Твая моц усім нам трэба. Памажы нам грэх свой бачыць, шкадаваць, што ён адбыўся, ведаць, што нам вера значыць, крок к табе, каб не схіліўся. Дзякуй, Бог, за падарунак жыць і ведаць, што ты ёсць. У табе, наш Бог, ратунак. Твой свет блішчыць на нас з нябёс. Праз Біблію Господь нам кажа слова, каб больш яго усе мы разумелі. Напрыклад, кніга пра праўдзівага Іова нас вучыць, каб праз веру жыць хацелі, каб Богу давяралі, калі дрэнна, калі хваробы сталі праяўляцца, бо ўсё навокал нас яно жа тленна. Як важна верным Богу заставацца. Іоў, усё страціўшы сваё і нават цела, ягонае амаль усё згнівала, а вера ў душы яго хацела жыць з Богам і яму ўсё давярала. І хоць звяртаў пытанне Іоў да Бога, чаму з ім сталася вялікае няшчасце, не ведаў пра дамоўленасць ад злога, нягледзячы на ўсё, ён верыў у шчасце. Праз усе пакуты Іоў бачыў веліч Бога, яго магутнасць, сілу. І таму не шкадаваў ён страчанага тога, з любоўю давяраў ва ўсім яму. Бог хоча нашай шчырай, моцнай веры, каб мы, нягледзячы на ўсе выпрабаванні, заставаліся ў веры і даверы. І Бог адолее усе нашы змаганні. Адкрыйце брамы свайго сэрца, зламайце ўсе замкі, засовы, хай Божы свет ракою льецца, разрушыць вашы ўсе аковы. Божа сіла ўсё сумее, нам дазволіць толькі трэба, замкі любыя адалее. Наш Бог стварыцель зямлі, неба. Усіх, хто выракся грахоў, з пастановай не грашыць, Господь ачысціць ад акоў, з якімі нельга з Богам жыць. Гэта злы навешаў іх, каб сувязь з Богам разарваць, і, жыўшы ў грахах сваіх, ад Бога сувязь не прыняць. Са шчырым толькі пакаяннем, з пастановай не грашыць, да Бога з звернутым жаданнем, каб толькі ў праўдзе з верай жыць. Бог сувязь з намі не адкіне, напоўніць верай нашы сэрцы, сваёй апекаю ахіне, калі мы не зачынім дверцы. Грахом сваім ці малавер'ем Бог даў усім свабоду выбраць, ці з Богам жыць у нас намеры. І злое ўсё нам трэба выгнаць, каб брамы сэрца адчыніць, каб Бог заўважыў нашу шчырасць, што вельмі хочам грэх спыніць, каб Бог уліў нам сваю міласць. Бог абсыпае нас каштоўнымі камнямі, але ж праз грэх не можам іх узяць. Хрост Ісуса цела, споведзь і казанні, жаданне ў храм схадзіць не можам над прыняць. Бог пасылае думкі нам паверыць, што ўсё, што маем, Ён нам дапамог, а мы, грашыўшы, працягваем ўсё ж верыць, што самі учынілі, а не Бог. Без Бога невядома б, дзе былі, в шпіталі, ці ў крэсле, ці ў пекле. Мы б жыць у радасці без Бога не змаглі б. Сувязь з Богам грахі б ад нас адсеклі. Змагацца нам з грахамі моцна трэба, нібы ў боксе, не сходзячы ў час бойкі. У гэты час стварыцель зямлі і неба нам дапаможа, каб верылі мы толькі, што Бог наш любіць усіх дзяцей сваіх, паслаў Ісуса, каб кінуў ён агонь, што разгарыцца і знішчыць усе грахі. І Бог усім працягвае далонь. Прагну, Езус нам сказаў, на крыжы прыняўшы смерць. Што ж ён гэтым пажадаў? Што пры смерці мог хацець? Прагнуў Езус нашай веры, каб маглі мы добра жыць, каб душы былі намеры. Жыць і болей не грашыць. Прагнуў, каб мы не хварэлі, бо хваробы ён забраў. Без грахоў, каб жыць хацелі. Кожны верыць Богу стаў. Каб мы Створцу давяралі, ён адзіны ўсё можа. Яго імя усхвалялі, верылі, што Бог паможа, калі шчыра усім сэрцам звернемся мы да яго. Ласка Бога увальецца людзям ад Айца свайго. Тым, хто толькі яму верыць, па волі Бога будзе жыць, сваё жыццё яму даверыць і верай будзе даражыць. І нават калі Бог папусціць нешта дрэннае для нас, сваёй апекі не адпусціць, пакуль агеньчык наш не згас. Агеньчык веры нашай шчырай, з маленнем просячы апекі, усім хацець добра і міру. Хвала табе, Господь, навекі. Што пасееш, то пажнеш. Бог нам так усім гаворыць. Плады свае ты сабярэш, і кожны сам сабе ўсё робіць. Чаго другім мы пажадаем, ад сэрца ліха ці добра, мы самі гэта атрымаем, калі падступіцца пара. Калі не слухаем бацькоў, ці з мамай грубыя сваей, то можаш быць ужо гатоў чуць гэта ад сваіх дзяцей. Як сам не хочаш памагчы, ці грубасць, злосць мы можам зведаць, цяжары будуць сцерагчы, нам трэба добра гэта ведаць. Калі дабро, любоў пасееш, дзяцей прывучыш працаваць, любы цяжар ты адалееш і будзеш шчасце з мірам жаць. Люблю цябе, мой Бог, стварыцель, усюды руку твою бачу. Ты наш магутны, наш збавіцель. Ад шчасця жыць з табою плачу. І гэта слёзы нібы кроплі, найдаражэйшыя на свеце. Нязгасны аганёк у поплі, што ярка і прыгожа свеціць. Я дзякую табе, Господь, за веру у сям'і маёй. Не варта жыць з табою хоць, але ж любоўю ты сваёй даў веру мне і маім дзецям, даў мужу, унучкам. Дзякуй, Бог, што выбралі ў цэлым свеце к табе свой шлях з усіх дарог. І шчасце веру іхню бачыць, і адчуваць малітвы іх, і ведаць, што ім вера значыць. Трымай, мой Бог, усіх маіх. Вялікую радасць нам прыносіць тое, што робім мы ў імя Бога ад душы. Што б ні рабілі ў імя Яго святое, з пастановаю увогул не грашыць, з жаданнем якасна зрабіць усе намеры, каб добра выканаць усё не абы-як, пры гэтым не забыўшыся аб веры, то Бог напоўніць радасцю нас так, што мы адчуем не толькі яе ў сэрцы, але ж таксама і прысутнасць Бога і зразумеем, не мы гэта умельцы, а ўсё ва ўсім тут Божа дапамога. Ці дома, ці на працы мы працуем, ці нават калі молімся мы Богу, рабіўшы шчыра, мы веру умацуем. Ва ўсім адчуем мы Бога дапамогу. Я люблю цябе, Господь, недастойна цябе хоць, але зноў кажу і зноў, ты мой Бог, моя любоў. Хачу моцна я крычаць, ці на вуха нас сказаць: майце ўсе адну дарогу, што вядзе нас толькі к Богу, на якой няма падману, асуджэння, злога стану, зайздрасці няма, ляноты, іншыя на ёй турботы, як у праўдзе, у веры жыць, як старацца не грашыць, як удзячным Богу быць і добра другім прасіць. Адно павінна хваляваць: што Богу я магу аддаць, што для яго зрабіць змагу? Ці ўсё рабіла, што магу? Прабач, Господь, што не хапае нам сіл стрымаць сябе падчас. І хтосьці нібы накрывае ад Бога пеляною нас. У гэты час мы, як сляпыя, не бачым цяжкасцей другіх і можам нават быць глухія, не чуем родных над сваіх. Мы самі ў гэтым вінаваты, грашым і слабасці прымаем. І хоць за нас Христос распяты, грахі мы пры сабе трымаем. Не выйдзе жыць, як трэба Богу, пакуль пакаяцца не зможам. Абраўшы Божую дарогу, мы ж жыць па запаведзям можам. Бога аднаго любіць, ідала хоць не стварыць. Дарэмна Бог не гаварыць, у нядзелю ў храме заўжды быць, бацькоў сваіх заўжды любіць, нідзе нікога не забіць, у шлюбе верным толькі жыць, ніколі злодзеем не быць, фальшывых слоў не гаварыць, зайздросным, каб ні ў чым не быць. Важней нам будзе не грашыць і не прымаць падказкі злога, у праўдзе, у чысціні пражыць і зведаць радасці ад Бога. Калі ранкам свецяць зоры, Бога славяць рэкі, моры, птушкі, зверы і расліны, а найбольш хваліць павінны людзі ўсе, што на зямлі, бо з табой яны змаглі. Вучыцца, працаваць, усім, што даў Бог, кіраваць. Снег і спёка Бога славяць, дождж з маланкай Яго хваляць, лясы, горы і узгоркі, травы, кветкі і пагоркі, рыбы, ўсё жывое ў водах, у пустынях і балотах, росы, іней, лёд, мароз, славяць Бога да нябёс. Узвялічвайце і слаўце, шчыра сэрцам праслаўляйце, ад грахоў сябе счышчайце, прысце Бога адчувайце. Бог вялікі, міласэрны.